Гомельскім медицинскім каледжы да сустрэчы паступаючых падрыхтаваліся загадзя. Каб пазбавіць абітурыентаў ад доўгага чакання, асабліва тых, хто прыехаў з іншых рэгіёнаў, электронную чаргу тут адкрылі ўжо о 6 гадзіне раніцы. Ажыятаж узнік яшчэ да афіцыйнага старту. На 9 гадзіны, моманту, калі прыёмная камісія пачала прымаць першыя заявы, у электроннай чарзе ўжо зарэгістраваліся каля 60 чалавек. Поступаю на фельдшера-акушера, хочу жизни спасать, брал целевое в станции скорой помощи в ССМП. Буду учиться. У меня мама работает врачом, поэтому решила пойти по ее стопам, попробовать себя в этой профессии. Мне она, в принципе, очень нравится, поэтому почему бы и нет. У меня сестра отучилась в медицинском университете. Мне тоже нравится эта профессия. Люблю помогать людям, общаться с людьми. Вот поэтому иду в профессию. На гэты навучальны год медкаледж плануе прыняць 295 чалавек. Большасць месцаў фінансуецца дзяржавай. Навучацца за кошт сродкаў бюджэту будуць 255 навучэнцаў, а яшчэ 40 атрымаюць адукацыю на платнай аснове. Уся кампанія праходзіць выключна па конкурсе атэстатаў. Таму кожны высокі бал у дакуменце аб адукацыі павялічвае шансы стаць на крок бліжэй да запаветнага белага халата. Срок обучения в нашем колледже после 11 лет по сестринскому делу составляет 1 год и 10 месяцев. По лечебному делу составляет 2 года и 10 месяцев, по зуболечебному делу 2 года и 6 месяцев. Также в этом году мы набираем после 9 классов. После 9 классов мы будем набирать 2 группы на сестринское дело, это 54 человека, и 1 группу 24 человека на лечебное дело. Срок обучения у них будет на 1 год больше, чем в сравнении после 11 классов. Прыёмная камісія чакае абітурыентаў штодня з 9 до 18, адзіны выхадны дзень – нядзеля.